вспомнили вы про Мельникова. Какая у вас версия вообще по поводу нее? На 100% я не ўпэўнены, што гэта рэальная Мельнікава, хаця сведчанні дастаткова такія грунтоўныя, важкія, але ж тым не меней мы ж ведаем, што цяпер эпоха гэтых дыпфейкаў, штучны інтэлект можа зрабіць усё, што заўгодна. І нават меркаванні экспертаў разышліся, што тычыцца вось гэтых у трэнажорцы здымкаў Мельнікавай. Адны кажуць, што гэта рэальныя фоты, іншыя кажуць, што там твар нібыта змантаваны, падстаўлены, так бы мовіць. Калі гэта сапраўды нейкая спецаперацыя спецслужбаў, ёсць такая папулярная версія, каб неяк дыскрэдытаваць каардынацыйную раду, то, ну, па-першае, яе папулярнасць, я маю на ўвазе раду, і так не надта высокая. Па-другое, практыка паказвае, што нейкія скандальныя такія вось спробы, яны, гэта такі эфект Стрейзанд, так бы мовіць. І я думаю, што нават тыя, хто не ведаў ці не цікавіўся каардынацыйнай радай, яны могуць наадварот зацікавіцца, таму гэты скандал можа яшчэ падвысіць цікавасць да гэтай выбарчай кампаніі.